Вітаю, Францішак. Всіх вітаю. Да, з вамі Вальнадумства. І можаш мне адпавесці, Францішак, на пытанне, чаму я сёння такі вясёлы? Спробуй здагадацца. Ой, не ведаю, можа, ты алімпіяду глядзіш. Алімпіяда. Алімпіяда, дарэчы, мы пра алімпіяду не вельмі то шмат размаўлялі, але, як па мне, там нічога такога цікавага не было. Ой, там цікава, там цікава. Ну, я што? толькі мемы. Ты пра баксёрак чуў, ты пра баксёрак чуў? У Ну, Польше так, это прям так. огромная тема, там это. Ну, потому что там польская боксерка одна с этих, с фавориток, так. І карацей, вось, калі раней там это правыя кансерватары увесь час там смяяліся з левых, з прагрэсівістаў, тому что там это там ультралевыя усякія там воўк казалі, что наука не можа там сказаць, кім ёсць жанчына, так, что это вялікае пытанне, кім ёсць жанчына. Дык вось, эта алімпіяда показала, что кансервы не могуць сказаць, кім ёсць жанчына. Так ніхто Таму не што можа сказаць, адбываецца, да? Потому что там спортсменкой там не ўсё так адназначна. Я так і не зразумеў. Не, ну, фактычна там вось ёсць эта спартсменка, якой там знайшлі там нібыта гэтая частка храмасомаў там XY ці штосьці там такое. Але якая нарадзілася там і ад нараджэння ей прысвоілі пол жаночы, якая вагіну. мае, так, якая мае усе адпаведныя органы жаночыя. І тады атрымліваецца, калі кансерватары кажуць, што яна не жанчына, то ў той же час яны пагаджаюцца з тым, што, ну, калі яны кажуць, што яна мужчына, то кансерватары пагаджаюцца з тым, што мужчына можа нарадзіць дзіця. Таму што яна можа нарадзіць дзіця. Так, і ну, карацей, это просто вельмі дзіўна глядзець. Это вельмі дзіўна назіраць за тым, як у іх там палыхаюць задніцы, прычым некаторыя з тых, хто наязджае, яны яшчэ і блізкія да некаторых феміністычных плыняў. Вось. Цікава, што сярод выступоўцаў мужчын не імкнуцца знайсці там якіх-небудзь жанападобных і іх выставіць, што яны не ў сваёй катэгорыі. Ну, відаць, это кансервам надта на руку не сыграе, бо тады б яны павінны былі сказаць, што вось там жанчыны это перамагаюць мужчын у мужчынскім там спаборніцтве, а Не, ну, звычайна ёсць жа кансервы спорты, больш ёсць жа такія. спорты, дзе жанчыны больш паспяховыя, чым мужчыны. Не, ну, конечно. І тут, ну, я бы увогуле, то все гэтыя правілы алімпійскіх гульняў, яны даволі такія дзіўныя, таму што, ну, вот зараз такое пытанне, каго там, хто вырашае, хто тут мужчына, хто дзяўчына. З іншага боку, шмат краін, яны выкарыстоўваюць допінг, які там, напрыклад, яшчэ камісіі не могуць знайсці. І такая барацьба фармы. Ну, раней яна больш актыўна ішла, зараз можа менш, тому што Расія там выступае не пад сваім сцягам. Так вось, чаму б не зрабіць проста гульні алімпійскія цікавымі, дазволіць всю фарму, што хочаш, там, чтоб людзі там выступалі реально як там, як жывёлы такія баявыя, было б, ну, клёва. Это показывало розвиток нашей цивилизации. Ну, насамрэч, я чуў аб тым, што некаторыя людзі. Мне здаецца, Ілон Маск штосьці такое казаў, магу памыляцца. Можа, магчыма, не ён. Але вось хтосьці з такіх даволі багатых, даволі вядомых, даволі дзіўных па поглядах людзей, штосьці такое выказваў наконт таго, каб стварыць там такую. Ну, па сутнасці, ты можаш стваряць такую арганізацыю, як сабе захочаш. Толькі пытанне, ці хтосьці будзе это глядзець. І, наколькі я разумею, асноўным прынцыпам, якім павінны кіравацца алімпійскі камітэт, это зрабіць гэтыя гульні цікавымі. А калі ты дазволіш карыстацца ўсім там магчымым допінгам, то не факт, што людзям больш будзе хацецца это глядзець. Таму што людзі могуць падумаць, што вось там яны там. Ну, карацей, адна з прычын, чаму людзі глядзяць спорт, это таму, што людзі глядзяць, якія там крутыя людзі выступаюць, як яны там хутка бегаюць, яны трохі хочуць сябе як бы асацыяваць з чымсьці такім там ці што-небудзь такое. Это як прыклады, як можна круто зрабіць, так? А напічкаць сябе да халеры ўсякай шкоднай для твайго здароўя хіміі, это не зусім тое, што людзі хацелі б з сабой зрабіць. Ну, Таму цалкам верагодна, што это і не будзе цікава. Ну, чуеш, з іншага боку, Тыя, ну, спартсмены, якія выступаюць зараз на гульнях, яны ад прыроды, ну, яны крутыя, тобто не кожны, ну, можа стаць алімпійскім чэмпіёнам, нягледзячы на то, што ты будешь там трэнавацца все сваё жыцця. Мы с тобой там вялікімі бегунамі не станем. А вось чувакі з Ямайкі, яны даволі часта забіраюць золото на гульнях. Таму Ну, тут это так, але тым не менш можна сказаць, што тыя людзі, якія выступаюць там, вядомыя спартсмены, у пэўным сэнсе з'яўляюцца натхненнем, прыкладам для людзей, которые іх глядзяць. Вось. Ну, конечно, час часу это вельмі дзіўна, асабліва калі паглядзець на пузатых мужикоў, якія глядзяць футбол. Так, але тым не менш даволі часта гэта менавіта так, ну, асабліва у алімпійскіх гульнях, і гэты элемент, магчыма, знікне, калі дазволіць увесь допінг. З іншага боку, магчыма, што сапраўды людзям будзе больш цікава это глядзець. Мы это не ведаем. Это, ведаеш, зрабіць такую змену — это зрабіць даволі вялікае рызыкоўнае прадпрымальніцкае рашэнне, зарызыкаваць вялікай колькасцю грошай. Так, магчыма, тебе просто, ну, у сучасным свеце за такое рашэнне тебе могуць закэнцеліць. Таму што ты кажаш людзям травіць сябе дзеля відовішча. Так, ну. Ну, яны і ламаюць сваё здароўе. Насправді спартсмены пасля кар'еры, яны там не самыя здаровыя людзі, часто так бывае. Ну, часто так бывае, конечно, але тым не менш это не робіцца так непрыхавана, скажем так. Ладно, я думаю, что тут не нам вырашаць, потому что не ведаю, як ты, а я не такой вялікі фанат спорту, каб там яшчэ некую такую думку выказваць наконт алімпійскіх гульняў. Каму гэта А падобаецца, ці глядзеў хай ты адкрыццё алімпійскіх гульняў? Ну, я глядзеў, там нарэзка была, тыпу, ну, прикольная, да. Ну, хаця знову ж там шмат у каго згарэлі дупы, але я не зразумеў асабліва чаму, ну. Ну, там нібыта прыгожа. Я не глядзеў просто, таму ты мне распавядзі, ці сапраўды там было падобна на эту «Апошнюю вячэру» да Вінчы. Таму што я глядзеў толькі асобныя фоткі, так, ну, як бы скриншоты адтуль. І у мяне такая асацыяцыя, ну, не выклікалася. Калі б гэта хайпу не было, што вось яны там рабілі штосьці падобнае на эту «Апошнюю вячэру», то з-за чаго ў асноўным пачаўся гэты хейт, то я б нават і не падумаў, што это нейкі намёк на тую карціну. А там уже знайшлі, што гэта якраз такі пародыя не на вячэру, а на некую іншую карціну, якая якраз і паказвала там всех гэтых алімпійскіх багоў, там дрыяд і всего іншага. Таму, ну, Ну, гэта так, але ці было яно хаця б падобна, ці разумееш ты, чаму людзі пачалі так это Да, просто возникать? кому-то ушчаміцца трэба было, таму што б там не показалі, все адно б гэта была там посмешка над хрысціянствам. Да не, там у цэлому, ну, там як воно все шло, там відос такі вялікі, і там такія пераходы паміж рознымі сцэнамі з гісторыі там чагосьці такога Францыі. І там вельмі шмат чаго, там і пра рэвалюцыю французскую, і пра там і рок-музыканты з агнём, там сатанісцкія, штосьці Да, там, ну, я ведаю, там выступіў гурт Гаджыра, это адзін з маіх любімых гуртоў увогуле. Я вельмі люблю іх музыку, я не глядзеў іх выступ на этом, на алімпіядзе, на адкрыцці. Увогуле, калі было это адкрыццё алімпіяды, то я ж тады якраз тады было гэтая праграма лідарства беларускіх студэнтаў за свабоду, я ў той дзень выступаў. І я не ведаю, які там час канкрэтна было это адкрыццё, але альбо я быў там, альбо я ехаў дадому на цягніку. Таму я не паглядзеў. Але я прям вельмі пашкадаваў, бо для мяне, як для фана такой музыкі, это вельмі вялікая падзея. Таму што калі ты слухаеш цяжкую музыку, то ты на працягу ўсяго свайго жыцця чуеш папсу вакол сябе. Куды ты не пойдзеш, ты чуеш музыку, якая табе вельмі не падабаецца. Ну і ты просто міришся з гэтым, ты сміраешся з тым, окей, ну ладно. І калі раптам вось это вось усе людзі, якія слухаюць вось гэтую музыку, ім ні з таго ні сяго, ні з таго ні сяго ў іхнае жыццё врываецца, можна сказать, твоя культура, то это вялікая падзея. Да, ну а там прикольно, что там для ўсіх было там, чтоб ты не любіў, всё б ты мог на гэтым адкрыцці знайсці. Яно было яскравае, прыгожае, не ведаю, мяне як хрысціяніна нічога не ўшчаміла там. Асабліва улічваючы, што гэта Францыя, якая такая заўсёды яркая, калі можна так сказаць. Таму не ведаю. Ну, меня это увогуле тэма, я не разумею, навошта там людзі падымалі гэты срачы, там як Ілон Маск пісаў якусь заўсёды, ну, як ён часта чушь піша, хоць, ну, паказваючы сябе там, што ён кансерватар, хрысціянін, хаця, блин, яго супер нетрадыцыйная сям'я, яго сколькі там тры жонкі было, у яго дзяцей завуць там неяк супер дзіўна, я нават не магу прачытаць, што тут напісана, там у яго Адмовіўся ад дачкі сваёй, якая там штосьці то ли гендерны пераход зрабіла, то ли штосьці там. Ну і, ну, тобто такое. Ну, Ілон Маск увогуле з часам становіцца ўсё менш адэкватным. Мне здаецца, ён не быў такім долбанутым нават 5 год таму. Та ён не влезаў так актыўна ў палітыку, мне здаецца. Ён займаўся тым, што ў яго атрымлівалось клёва, ён рабіў бізнес, ён рабіў тэхналагічнае рашэнне. А зараз штосьці, ну, это мне выглядае, што гэта не яго тэма просто. Хаця, можа, мы памыляемся. Так, але насправдзе рады я быў па іншай прычынам, таму што Збройныя сілы Украіны зайшлі на тэрыторыю Расіі, даволі масаваную атаку зрабілі. Так, і мы даволі рэдка размаўляем пра вайну, што там на фронте адбываецца, на наших Мне выпусках. здаецца, мы пастаянна про это размаўляем. Ну, мы размаўляем там больш, якая зброя прыедзе там ці прыедзе, там палітыку вакол гэтага ўсяго. А вось менавіта там пра фронт, што адбываецца, мы не размаўляем, хаця маглі б. Але мы гэта не робім. Чаму? Таму што усе гэтыя аналітыкі прафесіянальныя, якія там сядзяць, яны нічога не ведаюць, яны тыкаюць пальцам у неба, і раз там са 100 яны попадаюць, і все, яны ўжо прафесійныя аналітыкі. Вось і зараз ніхто з таких военаналітыкаў не змог прадказаць, што украінцы зараз так атакуюць. А украінцы гэта зрабілі максімальна ціха. Уже 4 дні ідзе гэты там наступ, баі у Курскай обласці, і яны амаль ніякіх фотак, ніякіх зліваў, нічога. Всю інфармацыю мы дазнаемся з Z-военкораў, тобто з расійскіх. Вось і былі размовы даволі доўга, даволі сярод моих знаёмых у тым ліку, што фронт будзе стаяць, ён будзе статычны, гэта будзе мясарубка, дзе там расейцы паціху прасоўваюцца, хаця і вытрачаюць шмат людзей, але фронт будет плюс-мінус стаяць. І вот мы бачым, што гэта абсалютна неправда, што Украіны ёсць яшчэ сілы, ёсць гэта стратэгічная думка, каб атакаваць у слабыя месцы Расіі. І гэта клёва, таму што гэта натхняе вельмі моцна як насельніцтва Украіны, так і збройныя сілы, сілы абароны Украіны. Таму вось я радуюсь, гляжу гэты мемы, якія там тоннамі зараз ляцяць. Ну, спадзяюся, што ў Украіны в гэтым плане ўсё выйдзе, таму што мы, што добра, мы нават не ведаем планаў, навошта яны гэта зараз робяць. Мы там прыкідваем там чаму, але дакладна не ведаем. Это клёва, таму што і расейцы не ведаюць. Таму будем просто Но і хутчэй за ўсё это і па іх маралі недрэнна так б'е. Асабліва калі ты кажаш, што большая частка інфы ідзе менавіта з Z военкору, так, то это значит, что рускія про это даведаюцца, можна сказать, хутчэй, чым украінцы тут. Праблема в тому, что я уже писал у твиттере, что расейцы, яны так звыклі ўжо падманваць свой народ, что калі пайшоў наступ украінскі, яны першы дзень казалі, што мы все адбілі, там ніхто не пройдзе далей, там знішчаны 500 танкаў, 100 F16. І, ну, людзі былі спакойны, яны верылі тэлевізору, а потым оказались просто на лініі фронту. І таму там ну, сярод местного насельніцтва могуць быць просто вялікія втраты, потому что, ну, калі ўжо ты на лініі фронта, на нуле знаходзішся, то вялікі шанс, што штосьці да прыляціць. Таму вось гэта і тое, што яны не цікавяцца палітыкай, гэта насправдзе гуляе супраць іх. Таму, людзі, цікавцесь палітыкай, інакш яна зацікавіцца вамі. Так, это так. Ну вот, а вот так больш пакуль што складана сказаць, што там адбываецца, што будзе адбывацца. Таму я думаю, можам перайсці да наступных навінаў. Штосьці там у цябе па ўкраіне яшчэ? Па ўкраіне, да, было яшчэ, што F16 прылетелі, і здавалася, што гэта мусіла быць такая вялікая навіна, што о, першы F16, але насправдзе ніякага, все ўжо перагарэлі, здаецца, таму што ўжо чакалі іх там 2,5 гады. Ну і, дарэчы, што наступ пачаўся адразу, як першы F16 прыляцелі, што цікава. Але зноў, што украінцы нічога пра іх амаль не паказалі, паказалі там фоткі, Зеленскі з F16, але там нават эксперты кажуць, што не факт, што гэта реальна там F16. Ну і карацей, там все знову запуталі і знову ж вкінулі там дэзінфармацыі. І вось таму цяжка пра гэта штосьці сказаць. Но гэта здорово, таму што Украіна патроху пераходзіць на все гэтыя стандарты даты. Я спадзяюся, што і беларусы рано ці позна будуць там у нас замест Т-72 будуць там. Леапарды ездзіць, і мы таксама. Ну, але не ў лукашэнкаўскай арміі, спадзяюся. Ну, не, ну тут ясна, што яму ніхто ніякіх тэхналогій захадных не перадасць. Ну і, дарэчы, тут ты напомніў про Лукашэнку. Ён вось сёння заяўленне зрабіў, што ён знову павяртае войска пад мяжу з Украінай. І тут, ну, хутчэй за ўсё, як я думаю, ён просто хоча, каб частка украінскіх войскаў знову павярнулася на беларуска-украінскую мяжу. Але заўсёды есть шанс, што Пуцін націсне на яго і беларускае войска можа там вступіць вайну, каб просто даць час расійскім войскам перагрупавацца ў Курску. І вось гэта, ну, это фігова для беларусаў, і спадзяюся, што у кожнага, хто нас глядзіць, ёсць план на такі выпадак, план, куды цякаць, куды ісці, што рабіць. Ну і тут, дарэчы, калі казаць ужо пра беларусаў, пра магчымы ўдзел у вайне беларусаў, узгадваецца яшчэ эта навіна пра перадачу закладнікаў, так, пра абмен закладнікамі, у якім там не было ніводнага беларуса, але там расіян, которых выпусцілі. Ну блин, там один, не памятаю прозвішча, але апазіцыйны дзеяч расійскі, якога вызвалілі. Там Карамурза быў, Яшын і яшчэ хтосьці. Неважно хто, але важно, што ён сказаў. Вось, таму што, на мой погляд, это даволі распаўсюджаная думка сярод расіян. Кажа, што трэба, ну, сярод расійскай апазіцыі, што, канешне, вайна — это дрэнна, што трэба рабіць усё, каб людзі перасталі яе падтрымліваць, тыя, хто падтрымліваюць, так, але пры гэтым я не гатовы там сказаць, што я падтрымліваю збройныя сілы Украіны ці хачу, каб Украіна перамагла, якая б там твоя радзіма не была, ты не можаш жадаць ёй там паразы там ці што-небудзь такое. Ну і вось такіх людзей выпусцілі замест беларусаў. Так ось, я ўпэўнены, што калі раптам беларускае войска ўступіць у вайну на баку Расеі і нападзе на Украіну, сярод беларускай апазіцыі не знойдзецца людзей, якія скажуць: «Не, ну конечно, нападзенне — это дрэнна, але мы не будем жадаць паразы беларускаму войску». Мы ўсе Конечно, будем не будем. жадаць, мы Не ўсе будем. будем жадаць паразу беларускаму войску, калі яна нападзе на Украіну, усе як адзін, і самыя ярыя беларускія нацыяналісты, і тыя, хто і слова по-беларуску сказаць не можа, усе будем жадаць з беларускай апазіцыі паразы беларускага войска ў такой сітуацыі. І тое, што для рускіх апазіцыянераў это увогуле стаіць такое пытанне, ну блин, якія яны тады апазіцыянеры? Да, А чым яны гавораць? Чым вы opposite Пуціна, ну, по сути? Но Чым это як, праблема? Это як калі б які-небудзь антынацыст нямецкі ў часоў Другой сусветнай войны казаў: «Не, ну я не хочу, каб Гітлер прайграў у этой вайне, я, конечно, там супраць того, что ён робіць, але я не хочу, каб там хтосьці там узяў Берлін». Халакост — гэта дрэнна, але паразкі не хочу для Нямеччыны. Но тут, дарэчы, што я цікава пабачыў, што вось калі пачаўся наступ на Курск, заніклі гэты галасы ў твітары расійскіх апазіцыянераў, якія пісалі, што ўсё, трэба там спыніць вайну, дзе яна ідзе, там хай тэрыторыі пераходзяць Расеі там, ну, а вось яны не пішуць больш такого. Цікава, чаму? А можа быть, таму і адбыўся наступ. Таму што Можа. так шмат гавораць пра тое, каб спыніць вайну, дзе яна ідзе, дык можа, спыняйце з Курскам украінскім, так? З электрастанцыі, спадзяюся, яшчэ атамнай. І, ну, дарэчы, так, там быў цікавы мем, што Зеленскі абяцаў дадаць у энергасетку да зімы 1 гігават электраэнергіі і типа, а потым ЗСУ пашлі на Курск, дзе Курская атамная электрастанцыя. Тыпу, ён так выконвае гэтую абяцанку. Так, ну, насамрэч, вот я не ведаю, пра каго ты дакладна з тых расійскіх апазіцыянераў, якіх звольнілі, кажаш, то што там іх некалькі было. Но, здаецца, Яшын, ён таксама там на прэс-канферэнцыі сказаў, што, ну, то, что ты сказаў, а потым ужо не ведаю, то ли мы пиздоў там ставілі захадныя партнёры ці што, ну, ён уже сказаў, што всё, я за Украіну, трэба, каб яна перамагла. І вось у гэтых твітарскіх апазіцыянераў расійскіх сламаўся шаблон, яны такі спачатку: «Ура, давай, давай», а потым такі: «Што ён такое кажа? Нельга жадаць Расеі паразкі». Можна, трэба жадаць Расеі паразкі. Это нават для саміх расейцаў гэта блага. Это добра, чтобы Путин там сышоў і у іх быў шанс хоць маленькі пачаць там сваю какую-то Россию будаваць новую. Но для іх гэты імперскі амбіцыі, здаецца, трохі больш важна, чым нейкая свабода. Так, тут просто. Ведаеш, это як калі Навальны быў жывы, так, то глядзеў ты ці не глядзеў у яго былі дэбаты са Стрелковым калісьці, з Гіркіным. Ну і што там цікава было, што ягоная пазіцыя наконт там вайны з Украінай, вайны з Беларусі, там увогуле не было аргумента наконт таго, што не трэба нападаць на суседнія краіны, что это з'яўляецца чымсьці дрэнным і Расеі трэба ўмерыць там імперскія амбіцыі. Нічога такога і блізка. Ягоны аргумент быў: у Расеі ёсць больш насущныя праблемы. У Расеі ёсць больш там нашмат огромны там узровень карупцыі, нізкі ўзровень жыцця і гэтак далей. Давайте мы спачатку з гэтым разбярэмся, а потым будзем думаць, нападаць, не нападаць. Нешта вось у гэтым духу. Ну, таму што ён і гуляў на аўдыторыю, ён яе добра разумеў, што ў Расіі вельмі шмат людзей, якія вельмі хочуць, каб іх стало трохі больш тэрыторій. Хаця знову ж мы ў апошнім выпуску казалі, ці у том, якому не запісалі, што вас жа, расейцаў, русских, становится ўсё менш і менш. Ну, вы выміраеце як нацыя, ну, як і беларусы, украінцы, но вас замяшчае там народы Каўказу, і праз 100 гадоў, ну, уже не будзе вашай Расіі, хутчэй за ўсё. Таму нафіга вам гэтыя войны, паскорваць гэтыя працэсы, незразумела. Ну так, ну, вялікае пытанне, нафіга і Пуціну эта вайна? Не, ну Пуцін, я думаю, што ён хоча сабе просто запісаць у падручнікі гісторыі. Ну, гэта так, это вось тое, і мы раней об этом гаварылі, але недавно я так подумаў, что можа быть і не. Что, ну, таксама не нейкая там вельмі замудроная ідэя, якая таксама часто гучала, але я калі аналізаваў Расею апошнія гады перад вайной, якія былі настроі ў расейцаў, што адбывалася. Так, то бок быў Навальны, была там лібертарыянская партыя, нават трохі там набірала нейкую папулярнасць, адназначна апозіцыйны Дудь, так, і ўсё такое. Па сутнасці, трохі крэсла под Пуціным быў намёк на тое, што можа пачаць хістацца. А вайна нереальна іх усіх аб'яднала. Калі нават апазіцыя да Пуціна кажа аб тым, што не можа жадаць Расеі паражкі, так, не можа жадаць паразы для Расеі, ну, магчыма, что Пуцін так аналізаваў сваё становішча як кіраўніка дзяржавы на той момант, что это быў такі радыкальны крок, каб захаваць сваё месца. Тогда і калі вспомніць Крым, калі яны забралі, таксама і апазіцыя радавалася, все, хто заўгодна, і у Пуціна рэйтынгі падняліся. І тут верагодна, што ён напаў на Украіну, каб знову ж падняць свае рэйтынгі. Там сколькі ён там уже сядзіць, там 20 гадоў ці больш, і ну вот не выйшло ў гэты раз. Хаця насправдзе все адно апазіцыя Не, стала ну, менш па Расіі. Ён дасягнуў свае мэты. Яго як кіраўніка дзяржавы ніхто не падважвае зараз. Ну да. У яго няма ніякай нармальнай апазіцыі, і тыя, хто нават крытыкаваў яго, некаторыя ягоныя крытыкі падтрымліваюць вайну. Вось. І што вот з імі рабіць? Просто калісьці некалькі выпускаў таму ты казаў, што з расейцамі трэба размаўляць, пускаць іх там моўна ў Европу. З імі трэба размаўляць якраз з-за таго, каб гэтага не было. Таму што, як мы бачым, праблема ў расійскіх галавах. Ну і тут варыянты: альбо мы ўсім рускім адсекаем головы, альбо мы з імі размаўляем. Так? Ну і адназначна, конечно, ты людзі, которые ідуць вайной і ідуць забіваць невінных людзей, самі іхная смерть была падпраўдана. Але у доўгатэрміновай перспектыве Расея ўсё роўна будзе хаця б у нейкім выглядзе гульцом на тэрыторыях каля Беларусі. І нам важна тое, якая будзе Расея пасля этой вайны. Ну, чым слабейшая, тым лепшая, это адназначна. Але наўрад ці яна аслабіцца настолькі, каб не быць сур'ёзным гульцом на гэтых тэрыторыях. Ну, калі мы вступили б в НАТО, то я думаю, что ўжо пофиг было б, какая там Россия, моцная, не моцная. Вступление в НАТО — это таксама не такі хуткі працэс. Так. І тут ёсць свае рызыкі. Тут ёсць свае рызыкі, тут ёсць яшчэ і прарасійскія беларусы, якіх таксама даволі шмат. Вось, і якія нікуды не дзенуцца. Вось нам трэба і з імі працаваць, каб яны не былі прарасейскімі, і з расіянамі працаваць, каб яны больш па-людскі сябе паводзілі, скажем так. Вось, потому что просто браць і дэманізаваць іх — это добра, калі ты адпраўляеш людзей на вайну, але у гэтым няма нічога добрага, калі табе ў выніку трэба будзе наладжваць нейкі мір у рэгіёне. Ну, я хутчэй думаю, што было б класна, калі б Расія была штосьці падобнае да Нямеччыны пасля Другой сусветнай, калі ім сломалі хрыбет просто і потым уже лепілі, што трэба. Но аб'ектыўна, акупацыя ўсё ж таки зрабіла тых немцаў людзьмі, і яны сталі перадавой нацыяй Еўразвязе. Таму Ну, у немцаў таксама як бы ідэя такога, імперская ідэя Расеі вельмі старая і не надта мадыфікавалася, як мне падаецца прынамсі. Можа быть, нас слухае які-небудзь гісторык, які скажа, что это неправда. Калі ласка, напішы об этом у каментарах, нам будзе цікава паслухаць, пачытаць. Але маё разуменне, што расійская імперская ідэя прям вельмі старая і надта не мадыфікавалася, у той час як ідэя это расавага вяршынства ў Германіі, ну, ідэя антысемізму, можа быть, і была даволі старая, але ідэя ось менавіта тая, за якой прыйшоў Гітлер, не была чымсьці настолькі ў культуры Германіі, наколькі гэта зараз у культуры Расеі. І культуру Германіі змяняць не прыйшлося. Так, прыйшлося змяніць стаўленне да некаторых гістарычных падзей, але культура Германіі засталася культурай Германіі. А я не вельмі згодзен з гэтым, тому что я думаю, что у Германіі быў базіс імперскі гэты, тому что она вела войны імперскія даволі доўга, а просто на гэты імперскі базіс уже ідэі нацызму яны суперкласна лягаюць. І я думаю, что Россия плюс-минус тут тое ж самае. Ну, я не думаю, что можна перавучыць вот гэты мільёны людзей, пачаць з імі размаўляць, і яны стануць там нармальнымі. Мільёны людзей ты не перавучыш, ты перавучыш разумных з гэтых людзей. Я думаю, что разумны ўжо ўсё зразумелі, калі Ну, вось апынаецца, что не, вось апынаецца, что нават разумныя могуць сказаць, что нельга жадаць паражкі сваёй краіне. Не ведаю, можа штосьці зменіць тое, што вайна ідзе ўжо на тэрыторыях РФ, і не ведаю, мне все адно, што там будзе насправдзе, насколькі ім там будзе вольна жыць і все іншае. Мне галоўнае, чтоб яны просто отвалілі ад Европы і больш нас не чапалі, калі Не, дык это, конечно, просто маім уяўленні, каб яны отвалілі і больш не чапалі, у іх трэба, каб не было жадання зноў прываліць і зноў чапаць. Таму что трэба нафту забраць. Нейкі час у іх не будзе там магчымасці это рабіць з-за того, што яны будуць слабыя. Ну вось так же людзі думалі, калі савок распаўся. Так што вось ужо конец гісторыі, што вось там ужо нічога з этого не будзе, і вось гэты расійскі монстр паўстаў чарговы раз, і нам трэба, каб пасля гэтай паражкі ён ужо не паўстаў. Наши зялёныя правы, трэба пераходзіць просто на зялёныя тэхналогіі, пераходзіць на электрастанцыі без газу, без нафты, і все, адзіны варыянт, потому что мне здаецца, пакуль у Россия ёсць ресурсы, она не будзе дэмакратай. Пока она не будзе дэмакратай, яна не будзе мірна жыць. Не, ну, у Штатаў таксама ёсць ресурсы. Штаты спачатку сталі дэмакратай, а потым знайшлі ресурсы. Ну окей, можа быть. Ну, невідавочная сувязь насамрэч, але магчыма. Ну, тут сувязь даволі відавочная, тому что калі у тебя есть твердая такая рука і у яе есть ресурсы, каб прыгнечваць людзей, то я вельмі цяжка знесці. І все гэтыя эліты, яны борацца за это, просто за нафтавую трубу, якая, калі яны яе заваююць, то яны становятся супер моцнымі, іх трэба просто знішчаць там десяткі гадоў, як саўком было, напрыклад, сколькі. Ну, у Нарвегіі шмат ресурсаў таксама. Ну, таксама, ну, у Нарвегія была вольным і калі вольнай, калі яшчэ ў Еўропе тут гэта, на палову рабы бегалі людзі, хрысціяне. Не, ну пачакай, Нарвегія, напрыклад, калі я не памыляюся, Нарвегія, на чым баку Нарвегія была падчас Другой сусветнай? Яе захапілі просто, там яна ні на чым баку не была. Наколькі я разумею, там была даволі моцны это пранацысцкі рух, так, і ну, таксама гісторыкі, якія глядзяць, папраўце нас, бо хутчэй за ўсё мы робім даволі шмат гістарычных памылак зараз. Ось. Ну, рух там можа, ну, не ведаю, наколькі моцны, ну, дакладна у кожнай краіне был падобны там нацысцкі ці фашысцкія рухі, но Норвегія, она, ну, не воевала, ее просто хутка вельмі захапілі, і ўсё. Таму, ну, не можна Ну, сказаць, але яе ж не лічаць саюзнікам нацыста, ну, Германії ж не лічаць. Не, ну, наколькі я разумею, яна у вайне надта не ўдзельнічала, але калі казаць пра строй, які ў іх там быў, то ён быў, ну, далёкі ад дэмакратычнага. Ну, это як у вішысцкай Францыі, ну, іх захапілі таксама, там, ну, не было Ну, дэмакратыі. можа, і так, слаба ведаю пра тое, як іх захаплівалі. Окей. Да, ладно, мы не супергісторыкі, штосьці памятаем, не будзем з этого вынікаў рабіць і парасказваць лёс Расіі таксама не будзем. Да, просто трэба зараз всім краінам, просто людзям падтрымліваць Украіну, тому что яна, ну, яна робіць лепш Еўропе, я так думаю. Яна зараз дала час пераўзброіцца Польшы. Як мы памятаем, да пачатку вайны у Польшы быў план, што калі Рашка наступае на Польшу, то палякі адходзяць просто за Віслу і там абараняюцца. Потым палякі паглядзелі, што адбываецца на тэрыторыях, якія захоплівае Расія, і зразумелі, што не, наверное, нам не метра зямлі не трэба польскай аддаваць, давайте мяняць сваю стратэгію. Зараз так, сколько там же, 4% ВВП аддаюць на збройныя сілы Польшы. Ну, это вельмі шмат нават у краінах НАТО. Ну да, і тут была якраз навіна, што зрабілі статыстыку, што 95% вайсковапалонных украінцаў, якіх захапіла Расія, подверглись пыткам. Тобто, ну, будь-якая вайна, дзе удзельнічае Расія супраць Польшы, это будзе тое самае. Тобто там ты попадаешь у палон, і все, у тебе пыткі, тебе не кормяць, і хутчэй за ўсё, ну, і вялікі шанс просто памерці, як гэта адбываецца ў палоне. У процілежны бок, тобто вось калі паглядзець, як украінцы трымаюць палонных расейцаў, которых таксама вельмі шмат, да іх прыязджае ААН, яны глядзяць, чтоб іх тут кармілі, чтоб ім давалі там чымсьці займацца, каб ім, ну, яны выглядаюць упітанымі пасля палону. Так что тут знову ж бачна, дзе тут бок добра, дзе просто бок зла на такому плане. Ну так. Так, блин, я не хочу больше про Россию распавядаць. Так, давай. Але Англія. апошняе: расейца адрэзалі галаву і канцавіну украінскаму ваяру. Да, я бачу відос. Знову, это уже не пыткі, это ўжо я нават не ведаю, як назваць. Просто яны уже даволі часто такое робяць. Отрубаюць там, все пачалось, што яны там палавыя органы адрэзалі вайсковаму яшчэ ў 22 годзе, і так да час ад часу до нас даходзяць відосы, як яны гэта робяць, як головы на капоты машин прычапляюць. Ну, такое. Так, жорстка. Да, і яшчэ калі казаць пра вайну, тут мусіла б пачацца ў панядзелак вайна Іраны, Хізбалы і супраць Ізраілю, але штосьці там і ЗША дыпламатычна пачалі размаўляць. Ну, там прадгісторыя ў тому, што Ізраіль знішчыў аднаго з камандыраў Хізбалы, які быў на тэрыторыі Ірану, і Іран пачаў казаць, што мы вступаем у вайну, але потым штось там перамовы туда-сюда, і яны вырашылі, што мы нібы і не бачылі, што гэта Ізраіль ракеты, там, может быть, это просто бомба, ніхто не пастраждаў, таму ладно. Ну, выглядае, што Іран у вайне не будзе удзельнічаць пакуль што, хаця, ну, перамовы там дакладна ідуць, Хезбалах можа будзе, хутчэй будзе. І ўсё гэта добра знову ж для нас, тому что ЗША можа зосярэдзіцца на дапамозе Украіны, а калі у Ізраілі не будзе паўнамасштабнай вайны, то ім не так уж і шмат трэба будзе рэсурсаў перадаваць за Штатаў. Потому что пакуль все ідзе на нашу карысць, мне здаецца. Ну, паглядзім, паглядзім. Акрамя выбараў США. Так. Ну, пра выбары ў США сёння ўжо надта не будзем, я думаю. Нічога не змянілася асабліва, толькі ж там Харрыс штосьці вельмі пракамуністычнае штосьці ляпнула. Нам ужо просто это за каўнер напхалі трохі. Что там? С тобой. Ну, про апошні выпуск шмат хто пісаў там і в Твиттере, і на Ютубе, что. Ну, Харыс, яна там камуністка, что, ну, всё, будзе сливать всю катку. Ну, я казаў так, што нават сярод дэмакратаў яна больш у левым лагере. Это цалкам магчыма. Ну, але, блин, вось тыя, хто там крытыкуюць Харыс за гэтым бок, а вы думаеце, Трамп такі ліберал? Ну, абсолютно не. Это выбор. Ну, Саус Парк вельмі добра это ў свой час адказаў: это сэндвіч з дерьмом і гіганцкая клізма. Так, это вось такія вось выборы ў Штатах, і там Харрис была выказалася зараз наконт этой, наконт кантролю кошту рэнты. Так, і вось глядзі, у эканамічнай навукі ўвогуле ж даволі мала рэчаў, наконт якіх ёсць кансэнсус, так, але кансэнсус ёсць больш-менш наконт двух рэчаў прынамсі. Першае — это тое, что кантроль коштаў — это дрэнна, і это тое, што прапаноўвае Харрис, а другое, что пратэкцыянізм — это дрэнна, а это тое, што прапаноўвае Трамп. Трамп, ну так. Так что Так што так. Ну, а мяне што цешыць, што сістэма палітычная ў Штатах, яна просто не дасць там суперрадыкальным прэзідэнтам, калі яны суперрадыкальнымі, штосьці там значна змяніць. Сістэма не дасць просто Харыс зрабіць з Штатаў. Неправда, ну, неправда. Сістэма ў свой час дала Рузвельту вельмі шмат магчымасцяў даволі жорсткія законы паўводзіць у Штатах. На шчасце, не шмат якія з іх зараз не дзейнічаюць, так, але і тое, што там у іх ёсць тыя механізмы абароны, нібыта там это канстытуцыйны суд і так далей. Вось калі Рузвельт рабіў свой новы лад, так, то там, ну, увогуле ў канстытуцыі США ёсць адзін з пунктаў, які там канкрэтна рэгулюе, што можа рабіць федэральная дзяржава, так, федэральны ўрад, а ўсё астатняе федэральны ўрад рабіць не можа. І калісьці гэта не было як бы нейкай там нейкім забеспячэннем, але гэта змянілася падчас новага курсу Рузвельта, і там была такая справа: напрыклад, сярод гэтых паўнамоцтваў там было рэгуляваць гандаль паміж штатамі, сярод паўнамоцтваў, якія канстытуцыя дазваляе. І там была такая сітуацыя, что там абмяжоўвалі, калі не памыляюся, тэрыторыю, на якой плошчу, на якой ты можаш там штосьці там засеваць ці што-небудзь такое. І один там чувак возмуціўся і падаў у суд наконт таго, што ён там штосьці там сеяў, штосьці там расціў не на продаж, а просто для свайго скота, так, і такім чынам падпадаў пад абмежаванне гэтае. І ён казаў: это не канстытуцыйна, бо дзяржава, ну, не ма паўнамоцтва вось так вось это абмежаваць. І канстытуцыйны суд вырашыў тады, что это ўсё згодна з канстытуцыяй, таму што тое, што ён расціць для ўласнага скота, это ўсё роўна, калі б ён это не расціў, ён бы закупаў это дзе-небудзь, калі б ён это дзе-небудзь закупаў, это паўплывала б на тое, на гандаль там паміж штатамі, на кошты і так далей. І калі б это паўплывала, это значит, што федэральная дзяржава мае права так рабіць, Таму што вось федэральная дзяржава мае права рэгуляваць гандаль паміж штатамі. То бок чуваку ввели абмежаванне наконт таго, што ён на сваёй тэрыторыі расціць для сваіх жывёл, кажучы, што это права федэральнага ўраду кантраляваць гандаль паміж штатамі. Это абсолютно абсурд, для ўсіх відавочна, што это абсурд. Але вось такія прэцэдэнты масава пачалі з'яўляцца падчас Рузвельта, і таму няма нічога дзіўнага зараз, што федэральны ўрад, абсалютна на яму начхаць на канстытуцыю, і паўнамоцтвы федэральнага ўрада ўжо даўно перараслі тое, што ў канстытуцыі напісана. Это адна з вялікіх крытык увогуле ідэі абмежаванай дзяржавы, маленькай дзяржавы, якая абмяжоўваецца канстытуцыяй. Таму што канстытуцыя США спецыяльна была зроблена, каб абмяжоўваць правы дзяржавы, і ў выніку яна ні халеры не абмяжоўвае. Ну, адносна. Все ж таки за 300 гадоў Штаты не сталі там нейкай тоталітарнай краінай. Все ж таки, ну, ясна, что дзяржава все расце і расце, уплывае там все больш і больш на жыцця людзей, але гэтыя працэсы ў Штатах, яны больш павольныя, мне здаецца, чым там у Еўропе, напрыклад, чым тым больш у наших краінах. Тыпу Беларусі. Не, ну, конечно, я б не стаў чакаць, што Штаты стануць там як такой краінай кшталту Расеі. Ось, але тым не менш, з іншага боку, прэзідэнты там могуць нарабіць вельмі шмат дрэннага. Тобто не раеш зараз пераязджаць у Штаты? Ўсё роўна, это ўсё роўна застаецца адна з самых свабодных краін свету. Я б пераехаў у Штаты. Ну. Вось. Але хто стане прэзідэнтам, это важно, і хто ён зробіць там, это важно. Іншая справа, что і той не зробіць нічога добра. Ну, я так цалкам верагодна. Таму я і заўсёды кажу, што я за жоднага прэзідэнта Штатаў пакуль не буду біцца на ножах, што вось ён прыйдзе і вырашыць все праблемы. Штосьці вырашыць, штосьці зламаюць, як заўсёды. Праз 5 гадоў знову выбары, знову будзем спрачацца, хто там левак ці кансерватар, за каго галасаваць. Так, да, і тут, калі ўжо казаць пра захадны свет, у нас тут ёсць навіны з Англіі. О, там Англія, там пратэсты жорсткія, так? Там і ну, я шукаў інфу пра гэтыя пратэсты. Я просто пабачыў пачатак, як это пачыналось, потым наступ гэты пачаўся, я штось адключыўся ад іншых навінаў, і я паглядзеў, ніфіга не зразумеў насправдзе, таму что там спачатку шла інфа, что мусульманин мігрант зарэзаў тры дзяўчыны, потым пачались гэтыя пратэсты, паліцыя кажа, што гэта ну, не зовсім мігрант, это мігрант у другім пакаленні, і ён не мусульманин насправдзе, а хрысціянін, тому что ён Так, там чорны хрысціянін. Да. І але нібы уже працэс было не спыніць, все пачалі там, пачались пратэсты, пачались контрпратэсты, хто пачались бойкі, пачалі ламаць крамы тых же самых мігрантаў, хаця, здавалось бы, крамы мігрантаў — гэта крамы тых людзей, які ўжо ўпісались тыпу у ваше суспільства і не патрабуюць ні грошай, нічога, працуюць і лепш робяць. Ну, Ну, насамрэч тут ёсць некалькі цікавых рэчаў. Ну, фактычна гэта людзям просто трэба быў триггер, каб пайсці так актыўна пратэставаць супраць мігрантаў. Але я тут паглядзеў трохі на статыстыку. І я паглядзеў, ёсць некалькі цікавых рэчаў. Ну, але адразу абумоўлюся, што это датычыцца выключна Англіі. То бок праблемы міграцыі Англіі — это не тое ж самае, што праблемы міграцыі там Францыі ці Германіі ці Швецыі. У кожнай краіне это ўсё, ну, по-свойму, хаця і здаецца, што яно по-рознаму. Дык вось, першае, што мяне здзівіла, што ўзровень злачыннасці ў Англіі ўвогуле падае. Ён не расце, ён падае, прычым падае з 90-х. Пік быў у 90-х, і дадзеныя з Crime Survey for England and Wales. Так, ну, это дадзеныя як атрымліваюцца, што апытваюць огромную колькасць народу наконт злачынстваў, з якімі яны сутыкаліся там апошнім часам. Так? І гэты паказчык адназначна падае вось пачынаючы з 90. Вось, то бок тое, што там Англія становіцца менш небяспечнай, дакладней, больш небяспечнай, это статыстыка аправергаецца. Ёсць анекдатычныя нейкія досведы асобных людзей, якія там гавораць, што вось яны там з гэтым сутыкнулі ці з гэтым, ну, але зноў жа анекдатычныя досведы, яны заўсёды ёсць і заўсёды там з рознымі людзьмі. Далей, наконт мігранту ёсць яшчэ гэта міністэрства ангельскае робіць яшчэ Statistics of Ethnicity and the Criminal Justice System. Дык вось, большую частку злачынцаў робяць белыя англічане. Большую частку злачынцаў, якія адбываюцца ў Англіі, это белыя англічане. Хаця, канешне, так, там ёсць надрэпрэзентацыя мігрантаў, то бок адсоткава мігранты робяць больш злачынстваў, чым адсоткава Ну, белыя. Адносна колькасці адносна колькасці мігрантаў і колькасці белых. Так, але тым не менш ўсё роўна асноўная праблема са злачыннасцю: хутчэй за ўсё злачынства супраць цябе зробіць белы, чым чорны. Так, хутчэй за ўсё это будзе там які-нибудь карэнны англічанін, чым той, хто недавно прыехаў. Так, і таксама адзін з вельмі цікавы факт, які мы з тобой таксама час часу абмяркоўвалі наконт сацыялкі. Што можна там гэтых мігрантаў абвінавачваць, што яны на сацыялцы сядзяць. Дык вось, оксфордская статыстыка, што мігрантаў сярод мужчын працуе 82%. Англічан сярод мужчын працуе 78%. Сярод жанчын ўсё ж таки мясцовых працуе больш, таму што жанчын мігрантаў працуе 71%, жанчын мясцовых 73. Але я думаю, адназначна можна сказаць, што асноўная праблема з ангельскай злачыннасцю — гэта бедныя беспрацоўныя белыя. Вось, і менавіта бедныя беспрацоўныя белыя — гэта тыя людзі, якія сёння пратэстуюць. Так ёсць. Ну, тут ёсць такая карэляцыя. Да і ўвогуле, ну, Англія не выглядае як краіна, можа, папраўце мяне, хто жыве ў Англіі, у якой са злачынствам прям всё вельмі дрэнна. Таму Ну, это просто, мне падаецца, што тут ёсць такі псіхалагічны эфект, што ты чуеш пра нейкае злачынства, і калі ты чуеш, што злачынства зрабіў там, не ведаю, мясцовы, то ніхто не будзе ў цябе пісаць у газетах: «Англічанін там кагосьці зарэзаў». Так, просто мужчына там кагосьці зарэзаў, на хутчэй за ўсё пол напішуць, імя, прозвішча напішуць, магчыма. Але калі это эмігрант, то заўсёды напішуць, што это эмігрант, что это эмігрант. І таму, па-першае, у цябе з'яўляецца гэта карцінка, што вось там эмігрант штосьці, там эмігрант штосьці, а потым ты бачыш, што гэтых эмігрантаў увогуле шмат, і ты ўжо кожнага з іх думаеш: вось гэты вось чорны тут прыехаў, ён, напэўна, зараз там, ну, можа, не ён, але ягоны брат, так, ці хто-небудзь там зараз пойдзе кого-небудзь там рэзаць. А потым бачыш злачыннасці мітынг займаецца. Супраць мігрантаў і такой: «Блин, ну я таксама схожу», і все там побач пачынаюць крушыць крамы, ты такой: «Ну, можа, так і трэба», і разам з імі крушыш. Но Карацей, і это, ну, да. Конечно, ёсць это надрэпрэзентацыя мігрантаў сярод злачынцаў. Так, это праўда. Ну, але чаму это так адбываецца, мы с тобой не раз абмяркоўвалі. Таму что, ну, глядзі, сярод мігрантаў працуе больш, чым сярод белых, так? Але тыя, хто не працуюць сярод белых, могуць сабе дазволіць у цэлым не працаваць. Яны хутчэй за ўсё альбо на сацыялцы, альбо на грошах бацькоў, альбо яшчэ на што-небудзь. А мігранты, якія не могуць знайсці сабе працу, ну, іх надта выбару няма, так? Яны альбо, ну, я думаю, што вялікая колькасць з іх просто працуе неафіцыйна. Але калі такую працу цяжка знайсці, я не ведаю, наколькі цяжка знайсці ў Англіі працу неафіцыйна, я ведаю, што ў Польшы просто. Вось, але калі яны, напрыклад, не могуць сабе знайсці такую працу, то, канешне, яны ідуць і у іх нашмат больш прычын займацца злачыннай дзейнасцю, чым у белых, просто за штучных абмежаванняў дзяржавы, якая ім не так шмат усяго дае. Ну, канешне, той факт, што яны не ведаюць мовы і ўсё такое, таксама можа ствараць тут перашкоды. І таму найлепшым выхадам, каб змагацца з гэтым фактарам, это калі б мясцовыя дапамагалі гэтым людзям адаптавацца. Там. Так. Ці бралі на працу там, да, нават за меншыя грошы. Ну, не ведаю, я вывучыў украінскую мову і нармальна працую в цалкам украінскамоўнай кампаніі і адаптаваўся. Так, хаця вось сам мігрант, по сути. Просто не чорны, таму, можа, да мяне лепш ставяцца, не ведаю. Хаця А, в Украіне, палякі мне здаецца, ставяцца так же, тут ведаеш, ну, мінулы раз трохі размаўлялі, але па сутнасці яны чуюць, і ты абсалютна таго ж колеру скуры, у цябе вельмі падобная культура, так, ты таксама там славянін і ўсё такое, просто размаўляеш з акцэнтам, і это, і ўжо у некаторых слоёў грамадства стаўленне горша. Так. Ну, але это слоі грамадства звычайна мала адукаваныя, звычайна даволі бедныя і так далее. Карацей, беднасць — это вельмі вялікая праблема. Беднасць — это праблема. І праблема беднасці не вырашаецца сацыялкай. Это дакладна. Бедныя, якія сядзяць на сацыялцы, не робяцца нейкімі там у гэтым плане лепшымі. Так. Трэба, каб людзі багацелі. Трэба, каб людзі багацелі. Адзіны спосаб, каб людзі багацелі, это рыначак. Адзіны спосаб. Ну, окей, ёсць яшчэ злачынства. Альбо злачынства, альбо рыначак. Ну, тады не людзі багацеюць, а некаторая колькасць людзей будзе багацець. Ну, так. Так, да, у нас яшчэ ў адной краіне былі пратэсты, это Бангладэш. Мы ўжо распавядалі пра іх, што там даволі шмат людзей загінула на іх, таму што супраць пратэстоўцаў выводзілі і паліцыю, і вайсковых, але па выніку прэм'ер-міністр гэтай краіны Шэйх Хасіны, калі я правильно кажу, ён уляцеў, ушоў в адстаўку і, здаецца, уцёк з краіны ў Індыю. Можна сказаць, што пратэст ці рэвалюцыя перамаглі. Будзем глядзець далей, як будзе Бангладэш трансфармавацца. Там, калі вы не памятаеце, то яны пачалі пратэставаць супраць квоту сярод чыноўнікаў, што тыя, хто удзельнічалі там у папярэдняй рэвалюцыі ці там змаганне за айчыну, то яны мусяць, ну, то для іх ёсць месцы у гэтым ну, сярод чыноўнікаў. Ну, там яшчэ было шмат прычынаў, але па выніку, здаецца, народ перамог. Паглядзім, як краіна будзе змяняцца. Ну, мне здаецца, гэта ўсё. Вот. Ну так, тут вялікая праблема яшчэ ў тым, што іх там побач Індыя, у іх там побач Кітай, і якія там маюць таксама свае інтарэсы. Наколькі я разумею, у Бангладэшы няма ніякай нармальна сфармаваўшыся ліберальнага руху, чего-небудзь такога. Ну, у той же час ёсць нейкія ісламісцкія арганізацыі. Ось, а Індыя зараз трохі так можа ўспрымаць Бангладэш як адну з краінаў, дзе гэтыя ісламісцкія арганізацыі растуць, а Індыя зараз з ісламам ледь не ваюе. Ось, і это небяспека таксама. Карацей, вялікае пытанне, што будзе зараз у Бангладэшы, ці будзе там нейкая стабільнасць, і тым больш, ці будзе там хаця б што нейкая лібералізацыя. Так, іх там вельмі шмат на вельмі, ну, такой не супервялікай тэрыторыі насправді. Іх там 130 мільёнаў, здаецца. Параўноўваюць просто даволі часта з Расеяй, што у них насельніцтва плюс-мінус тое ж самае. Так, і выбары у нас яшчэ ў Венесуэле. Так, у Венесуэле выбары, у якія это сфальсіфікаваныя, з перамогай Мадуры там і так далей. Усё вельмі класічна, і ідуць пратэсты, там каля 2000 затрыманых. Так, і людзей там хапаюць таксама, і хапаюць у тым ліку лібертарыянцаў венесуэльскіх. Там ёсць у іх ёсць такая арганізацыя міжнародная жаночая, такі лібертарыянскіх феміністак, Ladies of Liberty Alliance, Лола. Вось, і там прадстаўніца этой Лолы Марія Орапеза, і, ну, яе таксама ўзялі і затрымалі, і это, конечно, вельмі сумна, і мы спадзяемся, што ўсё з ёй, з іншымі пратэстоўцамі будзе окей і што венесуэльцы перамогуць у гэтых пратэстах. Але што цікава, што вось это я пра эту Марію Арапезу пачуў, ну, таму што я трохі там чытаю там іншых там лібертарыянцаў і так далей з розных краін, але пра яе напісалі таксама і некаторыя польскія выданні. Конечно, не галоўнай навіной, ні чымсьці такім, але дзесьці там можна было гэтыя навіны знайсці. І вось мы с тобой часто абмяркоўваем, што ўжыванне тэрміну «ультраправыя», так, што часто пра лібертарыянцаў кажуць ультраправымі, часто ультраправымі называюць такіх кансерватыўных сацыялістаў. Так, і я ні разу не бачыў, каб адносна яе ўжылі тэрмін «ультраправы». То бок, как кажуць, што вось там яна была прадстаўніцай там Ladies of Liberty Alliance, арганізацыя, якая прамуе на ўсім свеце ліберальныя, лібертарыянскія каштоўнасці. І ні слова пра ультраправасць. Ну, это прикольно. І ведаеш, і я так падумаў, а можа быць, сапраўды ультраправымі зараз называюць па сутнасці ўсіх, хто хаця б трохі мае ў сабе кансерватызму, потому что Лола — это арганізацыя лібертарыянская, але яна адна з тых лібертарыянскіх арганізацый, якія не заігрываюць кансерватызмом зусім. Так, яны, ну, это лібертарыянскія феміністкі шмат у чым, хаця некаторыя з іх прадстаўніц больш кансерватыўныя, некаторыя менш, але ў цэлым кансерватыўную эту арганізацыю ніяк не назавеш, і вось на іх ужо не вешаюць это ярлык ультраправых. На Мілея чаму вешаюць ярлык ультраправых? Таму што Мілей з кансерватывізмам якраз заігрывае. Ён у першую чаргу лібертарыянец, але тым не менш, калі яго паставіць на кансерватыўна-прагрэсіўнай асі, то ён будзе хутчэй бліжэй да кансерватызму. І, можа быть, зараз просто ўсіх, хто хоць трохі кансерватар, называюць ультраправымі. Так, я думаю, ну, так і ёсць. Цікава, ці А ці называюць ультраправымі Зянона Пазняка? Ну, я не бачу, хто шмат піша пра Зянона Пазняка. Пра яго піша звычайна там, не ведаю, Наша Ніва, там нашы СМІ. Ну, Наша Ніва Мілея вельмі нават можа ультраправым назваць. Мілея, а Зянона Пазняка, ну, не буду на яго ультраправым называць. Ну, давай, ну, Зянон правы, но ён не ліберал далёка. Не, конечно, конечно. Ну, Зянон Пазняк. Ну, ну, правы, кансерватар. Не ведаю, все права-левым. Я уже пытаў людзей, тыпу, што кожны раз, калі хтосьці кажа правы, левы, я кожны раз пытаю, што вы разумееце под словом правы, што вы разумееце под левым. І у всех просто какие-то розныя разуменні гэтага ўсяго. Это правда. І тут, ну, как бы цяжка про гэта казаць. Ну, найбольш, мне здаецца, адэкватная ось это ось індывідуалізм, калектывізм. Так, хотя зноў туда кансерватары, куды іх піхаць? Ну, чым больш ты кансерватыўны, тым больш ты калектывістычны, па сутнасці. Калектывістычны. Ну, мне падаецца, што кансерватызм асабісты, кансерватызм індывідуалістычны, ён ніяк не праяўляецца палітычна. Калі кансерватызм хоць трохі праяўляецца ў цябе ў палітычных поглядах, чым больш кансерватызм праяўляецца ў тваіх палітычных поглядах, тым больш ты калектывіст. Так. Ёсць. Так, таму что ты можаш там, не ведаю, вось я, напрыклад, палітычна абсалютна не кансерватар, прынамсі мне так падаецца. Калі хтось з нас слухачоў па маіх выказваннях думае, што я кансерватар, дайце ведаць, мне цікава. Вось, але я б сябе кансерватарам зусім не назваў. З іншага боку, у мяне традыцыйная сям'я, так, у мяне жонка, дзіцё. Так, конечно, не такая традыцыйная, каб этих дзяцей было 5. Ось, але тым не менш. І я лічу, что это класна, что у мяне сям'я такого тыпу. Я лічу, что это добрая ячейка грамадства. І у гэтым плане мяне трохі можна назваць як бы у асабістых поглядах кансерватарам. Хаця, з іншага боку, таксама не, таму што я нічога не маю супраць, напрыклад, аднаполых шлюбаў. Так? А асабліва, на мой погляд, самае крутое — это аднаполыя шлюбы, якія адаптуюць дзяцей, якія маюць дзяцей. Мне здаецца, это вельмі круто. Это трэба, каб это было як мага больш. Таму што дзіця, якое расце ў аднаполай сям'і, это нашмат круцей, чым дзіця, якое расце ў дзетдоме. Згоден. А аднаполыя пары, жанатыя ці не жанатыя, яны не забіраюць дзяцей з іншых сем'яў. Так? Калі яны адаптуюць дзяцей, яны адаптуюць дзяцей, ад якіх бацькі адмовіліся альбо ў якіх бацькі памерлі, карацей, у которых няма на дадзены момант апекуноў, бацькоў. Вот. Так что это вось вельмі круто. І можна паглядзець, там ёсць, напрыклад, у Польшы это заўважна, тому что польскія лібертарыянцы шмат у чым кансерватыўныя, але там ёсць тыя, которые даюць свайму кансерватызму вылезці ў палітычную сферу, і тыя, которые не даюць. Так? То бок могуць быць там гэтыя палякі, которые там каля лібертарыянскія, але пры гэтым схіляюцца больш да Канфедэрацыі, а Канфедэрацыя — это ўжо вельмі калектывістычная партыя менавіта з-за свайго кансерватызму. Так? А ёсць тыя, якія стаяць на абсалютна індывідуалістычных пазіцыях, якія крытыкуюць Канфедэрацыю, крытыкуюць і ў тым ліку за кансерватызм Канфедэрацыі, але пры гэтым у асабістым жыцці яны вельмі кансерватыўныя. Яны могуць там быць, ну, нашмат больш кансерватыўныя, чым я, напрыклад. Так. Згоден. У меня плюс-минус пазіцыя як у цябе, толькі дзяцей пакуль няма. Таму что тут цяжка ў Усходняй Европе гэта все рабіць зараз. Я згоден. Мне здаецца, гэта вялікая паразка лібертарыянства, што вельмі шмат лібертарыянцаў перайшлі на кансерватыўныя пазіцыі і пачынаюць за них моцна тапіць, хаця по дэфолту лібертарыянству не так важна там за гей у цябе пара ці ты там у тебя звычайная сям'я. Таму што мы все ж таки ніколі не топім за тое, чтоб хтосьці іншы вырашаў, як тебе лепш жыць. Мы ж, ну, наўпакі, мы заўсёды за індывідуалізм, што у кожнага чалавека есть свой выбор асабісты. І гэта дзіўна, што як шмат лібертарыянцаў зараз топяць там. не ведаю, ну, за розную фігню, якая, за якую тапіць увогуле не патрэбна. Ну так, ну ведаеш, это, мне здаецца, это яшчэ калектывісцкія прывычкі людзей, которые ўваходзяць на лібертарыянства, так? Ну, то бок лібертарыянства даволі своеасаблівае, калі гаворка ідзе пра прыняцце людзей з іншымі поглядамі. То што лібертарыянства прымае людзей з абсалютна любымі поглядамі. Ну, лібертарыянская пазіцыя па свабодзе слова — это тое, што, ну, па сутнасці тое, ці з'яўляешся ты прыхільнікам свабоды слова, вызначаецца тым, ці з'яўляешся ты прыхільнікам свабоды слова для людзей, чые погляды ты не выносіш. Так. Таму што калі ты з'яўляешся прыхільнікам свабоды слова толькі для тых людзей, чые погляды ты лічыш больш-менш прымальнымі, ну тады ўсе з'яўляюцца прыхільнікамі свабоды слова, і камуністы з'яўляюцца, і Пуцін з'яўляецца прыхільнікам свабоды слова, бо ён супраць свабоды слова толькі для тых поглядаў, якія для яго непрымальныя. Так, і калі ты, напрыклад, і таму лібертарыянцы, напрыклад, за свабоду слова для нацыстаў. Вось я на школе лідарства, это беларуская свабоды, іх спытаўся: «Падыміце руки, хто з вас лічыць, что чалавек павінен мець права афіцыйна, свабодна выказвацца наконт, выказваць думку, што Гітлер меў рацыю і не памыляўся ні ў чым, што нельга абмяжоўваць ягоную свабоду выказвацца вось такім вось чынам?» Ну, даволі шмат хто падняў руку, але там быў адзін хлопец, які даволі далёкі ад лібертарыянства, і ён адразу, ну, ён на это адрэагаваў, як быццам мы падтрымліваем такія погляды. Так, у яго вось няма где-то, у калектывістаў няма вось этого вось адрознення. Так что, ну, вось есть эта фраза, якую прыпісваюць Вальтэру, хаця не Вальтэр я казаў, ось, что я могу быть абсолютно с тобой не згодзен, але я готовы памерці за твоё право выказваць эту думку. Конечно, я не готовы памерці за права іншага чалавека выказваць, что Гітлер меў рацыю, але ідэя сама по сабе зразумела, і эта ідэя вельмі лібертарыянская, але для людзей яна вельмі далёкая. І вось ну, насамрэч не такая далёкая, як здавалася, потому что людзі не пачынаюць рэзаць адзін аднаго пры застоллі, калі ў іх ёсць палітычныя спрэчкі. Так, але ў цэлым людзі могуць пагадзіцца за тое, што з некаторых людзей там трэба за іхныя погляды сажаць, але это калі яны іх асабіста не ведаюць звычайна. Вось, і вось такі чалавек, які выхаваны вось у такой вось ідэі, што людзей трэба сажаць за погляды, ён прыходзіць у лібертарыянства, ён як бы прызнае гэта ўсё, яму это ўсё падабаецца. І вось ёсць, напрыклад, такая частка лібертарыянства, з гэтым связаны, это прыватная дыскрымінацыя, так, это права адмовіць паслугу. Так, і радыкальны прыклад это тое, што калі ты там маеш кавярню і да цябе прыходзіць, напрыклад, чорны, і ты маеш права яму адмовіць у этой паслугі і праявіць сябе па-расісцку. Так, і я асабіста лічу, што это вельмі дрэнна, калі хтосьці так зробіць, это жахліва, але тым не менш права такое ён мае. Але у людзей ўжо вось ёсць вось эта вось настройка, што калі штосьці можна, як бы у падсвядомасці трохі вось, дзяржава нам это навязала, што калі штосьці можна, значыць, это не дрэнна. Так, і вось лібертарыянцы, якія часта прыводзяць гэты вось прыклад за тым вось чалавекам, які адмаўляе там, не ведаю, там была гісторыя там, як хтосьці там адмовіў рабіць торт для гей-пары, ну, там не так давно, ну, даўнавата ўжо, але там год можа некалькі назад. гадоў таму, некалькі здаецца. гадоў таму, так. Вось, і это, і як бы мы, як лібертарыянцы, мы кажам, што ён меў права адмовіць эту паслузе, але это не значыць, што мы лічым, што ён добра зрабіў. Так? А вось некаторыя людзі пачынаюць як пачынаюць спрачацца з сацыялістамі рознымі на эту тэму і так далей, пачынаюць быць адвакатам этого чалавека. Не то, што ён меў права, а тое, што это окей, што ён так зрабіў. Ёсць розніца паміж тое, на што ты маеш права, і што окей. Так, я Так? вельмі Ну, такога шмат бачу, асабліва сярод расійскіх лібертарыянцаў, якія там спрачаюцца наконт ўзросту згоды. Я думаю, ну што просто скажите: «Мне не окей», там, или, ну, типа, ваше право так казаць, маё право вас не слухаць, а не пачынаць там, типа, вось в Японіі там можна з 10. Там штосьці такое. Ну, навошта гэта У Польшы з 15. Ну, я не ведаю, з Японіі там, ну, там трохі менш, 12 можа. Но это ну, пофиг, если вы, ну, живете там в Польше, нафига вам распавядаць там местным хрысціянам, там, католикам, что можно то и в Японии по-іншаму? Ну, вы можете в морду атрымаць і, ну, не ведаю, па Ну, справе, не так, па справе, но. Узрост згоды — это яшчэ такая спрэчная тэма сама по сабе. Таму что тэма таго, калі чалавек становіцца дарослым, это тэма, наконт якой, ну, у лібертарыянцаў ёсць некалькі падыходаў, як можна на это адказаць, так, але кансенсусу наконт этого няма. Але ёсць рэчы, наконт якіх ёсць кансенсус. Это, напрыклад, что добраахвотнае ўзаемадзеянне павінна быць добраахвотным, так, і калі ты не хочаш добраахвотна ўзаемадзейнічаць, ты можешь не ўзаемадзейнічаць. І калі ты можешь кому-небудзь там что-небудзь не прадаць по любой прычыне, якую ты захочаш, тому что это уже не, ну, ты не павінен быць змушаны это прадаваць. Але калі твоя прычына там, напрыклад, что это чалавек там не такого колеру скуры, ты маеш на это право, але это не окей, это вельмі дрэнна, калі хтосьці вось робіць такім чынам. Дарэчы, гэта насамрэч дзейнічае, тому что вельмі часта, калі, напрыклад, чорныя хочуць сняць кватэру, так, і там хто-небудзь кажа, что не, я буду там здаваць усім там типа аднолькава, а потым апынаецца, что тебе там хтосьці з Афрыкі хоча зняць твою кватэру, якая там у цябе ў Беларусі, то ты яму уже скажешь: «Не, вось я буду толькі беларусам здаваць» ці что-небудзь такое. Палякі некаторыя не хочуць здаваць там это, ну, напрыклад, мне не хацелі здаваць кватэру з-за таго, что я цудзаземец, хотя насамрэч я не цудзаземец, бо у мяне польскі пашпарт, так. І вось, ну, але ему ўсё роўна вось, что ты там адтуль вось там дзе-небудзь выйшаў. Гэта вось такі вось нацыяналізм, так. Махровы шавінізм. І такі вось шавінізм, так, ён мае месца, і людзі маюць права на яго маюць на яго права, але гэта не норм. І вось это вось немагчымасць, складанасць адрознення, што окей, што мае права, гэта, на мой погляд, і з'яўляецца прычынай таго, што шмат якія лібертарыянцы пачынаюць тапіць за кансерватызм. Ну так. Ну, тут я полностью згодзен. Я думаю, гэта час ад часу у нашых выпусках мы плюс-мінус вакол гэтага і размаўляем. Так, а по Венесуэле пратэсты ідуць, там хтосьці там суседніх краінаў уже прапанаваў Мадура з'ехаць да іх бяспечна. Пагляджу, і я вельмі перажываю за Венесуэлу, здаецца, у іх все атрымаецца, потому что яна вельмі нагадвае Беларусь. Вот, прям. Это так. Таму калі ў іх атрымаецца, то і у нас калісьці таксама. Ну, толькі што ў іх няма Расеі под бокам. Ну так. Так, у нас по тэмам, мне здаецца, ўсё. Ну, калі у цябе там штосьці яшчэ была тэма, што Украіна перакрыла транзіт нафты Дарэчы, да Славаччыны і про Венгрыі. Нафту да нашай папярэдняй размовы ў сённяшнім выпуску. Ось, як ты казаў, што Расея не зможа стаць дэмакратычнай краінай за то, што ў іх ёсць нафта. У Венесуэле ёсць нафта. Так. І таму ім вельмі складана, таму, можа, яны не стануць пакуль. Ну, паглядзім. Паглядзім, Паглядзім, да. як будзе. Ну, да, ну, у Расіі яшчэ акрамя нафты яшчэ газ, яшчэ алмаз, золата, там у іх всё. Таму ім яшчэ складаней. Але паглядзім. Я больш за тое, каб Расія просто развалілася, не там далі вот она развалится, і потым уже, можа, там некалькі дэмакратычных краінаў будзе, а можа, некалькі недэмакратычных. Будем глядзець. Так, да, і Украіна перакрыла транзіт нафты да Венгрыі і Славаччыны. І, ну, ось і ўсё. І там у іх былі праблемы, што іх недазагружаны гэтыя нафтапераробныя заводы. Яны штось жаловались, жалелись да Еўразвязу, але, ну, как бы санкцыі. Санкцыі, санкцыі. У вас было сколько там, 2,5 гады, каб знайсці здесь у іншаму месцы нафту, і гэта ўсё. Там уже і Харватыя прапануе, што давайте дапаможам, будем там вазіць ну, там з іншых месц, але штось яны пакуль што не могуць дамовіцца. Ну, цікавы крок, дарэчы. Ну, і пакуль што не бачна, во што гэта выльецца. Вось. А так усё. Таму вось, хто даглядзеў да гэтага моманту, Абавязкова подпишитесь, поставьте лайк і зрабіце, ну, пакіньце каментар, потому что мы кожны раз вельмі рады, калі наши відосы набіраюць трохі больш, чым апошні відос. Вось, калі у вас ёсць нейкія ідэі, як мы можам развіваць проект, таксама пішыце, мы пераглядаем. Калі вы хочаце з намі паспрачацца, таксама пішыце, таксама з вами абавязкова паспрачаемся ў каментарах. Вось. Всё, да пабачання. Да сустрэчы. Да, пакуль.